Мудрость Бога познанной вечный, Бог Христос, Яго Сын вечный, и Он пришел низко свету, и Писание кажа это. С Божией любовью на себе принял грех свету, и терпел он добровольно за нас грешников свободных. На крижи канал звездою, оплываючи кривою, прагнувши для чоловіка щастя і життя навіки. Пан своє святое тело видав, как за нас тягнело, бо он для людей жадає щастя згубленого в раї. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер. Сёння з вами Сярджук Маркаў. Іван Павюченко. І ўжо для нас выступіў хор Гасана касцёла Святой Барбары ў Віцебску. А гэта значыць, што? І ўсе ўжо разумеюць, што пачынаецца прадвелікодная падрыхтоўка. І у нас таксама. Таму што хор Гасана выступае ці ўзімку, так, у снежні напярэдадні Раства. Ці вось зараз у красавіку. Так, калі зараз вясна, то значыцца ўжо Вялікдзень зусім побач, зусім хутка ён надыдзе. Пачнем, прапанаваю пачаць з навінак пра тое, пра што пісалі навасныя сайты сёння, тое, чым сёння дзень адзначыўся ў гісторыі, а потым ужо бліжэй да Велікдня. Конечно. Ну, добра. Таму што Дзякуй за дазвол. дзень адзначыўся ў гісторыі яшчэ як адзначыўся. Сёння сусветны дзень авіяцыі і касманаўтыкі, міжнародны дзень палёту чалавека ў космас, таксама яшчэ гэты дзень называецца. 12 красавіка 61 года грамадзянін Савецкага Саюза старшы лейтэнант Юрый Алексеевич Гагарин упершыню ў свеце здзейснуў арбітальны аблёт зямлі. Ну, цяпер шматлікія кампаніі прыдумляюць, як на гэтым зарабіць грошы, але эпоха пілатуемых касмічных палётаў, вось яна пачалася ў гэты дзень у нас, і гэта выдатна. Дарэчы, ты рызыкнуў паўдзельнічаць у касмічным турызме. Я просто ведаю, што ты вельмі любіш самалёты. Я турыст, я вельмі люблю наведваць нейкія краіны, але ты касмапалітычны турыст, але пакуль не касмічны. Вось на гэтым і пагадзімся. Віцебшчына далучылася да сацыяльна-адукацыйнага праекту, накіраванага на распаўсюджванне чытання кніг па-беларуску. Былі задзейнічаны вучні малодшых класаў 25 школ і гімназій Полацку, Новаполацку, Воршапа, Стаў Глыбокага і Віцебска. А настаўнікамі для нашых юнакоў сталі рэдактар дзіцячага часопіса, пісьменніца-казачніца, нават тэлевядучы быў. Ну, вось так цікава. Пісьменніца-казачніца, гэта была Алена Маслай, якая, дарэчы, была ў нас у студыі ўжо. І ведаем мы яе. Вось. А яшчэ адна навіна, як паведамляе партал Вітвесці-Бай, у Сяно на беразе возера быў закладзены дэндрапарк. Плануецца зрабіць яго сапраўднай славутасцю райцэнтра. Пакуль дэндрапарк займае 1,5 гектары, але ў далейшым ён будзе пашыраны да 3. Там ужо высадзілі больш за 320 дрэў і кустоў экзатычных відаў. Будзем спадзявацца, што яны прыжывуцца і будуць радаваць
Ну, калі там не пальмы, то прыжывуцца. У З Віцебску... нашым кліматам ужо можна паціху і пальмы. Мгм. У Віцебску падчас суботнікаў, так? У Віцебску аднавілі працы па працягу праспекта будаўнікоў ад вуліцы Петруся Броўкі да вуліцы Караткевіча ў Білева. Зараз у месцы скрыжавання будучага праспекта з чыгункай усталёўваюць і бетануюць палі. Зараз называюць новы тэрмін здачы магістралі ў эксплуатацыі. Гэта 2019 год. Будзем спадзявацца, што Будзем ўсё спадзявацца, атрымаецца. што яшчэ ёсць час, каб гэта ўсё скончыць. Так. Навіны ўсё? Ну, ўсё, вось тое, Гэта што тое, пісалі што сёння. прапануе інтэрнэт. А зараз прапаную паглядзець афішу, Так. а потым ўсё ж такі мы ўжо будзем вяртацца да нашай цікавай і такой светлай тэмы, як Вялікдзень. Таму спачатку афіша. Золотое кольцо Витебской Двина приглашает на выставку вытянанки Ольги Араслановой «Аленький цветочек». Автор представила творческий проект «Подсолнечное царство». При помощи многослойных цветных композиций из бумаги она знакомит своих зрителей с эстетикой и тонкостями характерных славянских образов, русских и белорусских сказок, традиций и обычаев. Особое место Ольга Арасланова уделяет свадебной тематике вытянанки, использующей различные цвета и элементы композиции, чтобы рассказать историю молодой семьи. Выставка открыта с 10:00. Арт-пространство Толстого 7 представляет выставку живописи и скульптуры Владислава Корнишкова «Рок-неги он натураль». Сюрреалистичная живопись Владислава Корнишкова психоделична. Немногие современные авторы настолько глубоко погружаются в архетипические структуры сознания. По словам автора, он добавляет к имени собственный вклад, увлекаясь предоставленным образом. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет одноактную пьесу-триллер «Королева прихожости Злинина» по пьесе Мартина Макдонаха в постановке Ирины Тишкевич. Отчаяние, проблемы отцов и детей, тоска по родине – вот лишь некоторые из тем, затронутых в пьесе, жанр который определяют как кухонный боевик. Начало спектакля в 19:00. Яшчэ раз нагадваем, што сёння наша сустрэча прысвечана светламу святу Вялікдзень. І сёння зноў ужо каторы раз прыемна сустракаць у нашай студыі ксёндз біскуп Олег Буткевіч, ардынарый Віцебскай дыяцэзіі. Добрый вечар, ксёндз біскуп, рады зноў сустрэцца. Добрый вечер, хвала Христу. Так, не так даўно мы зусім з вамі сядзелі ў гэтай студыі, ну, здаецца, так, Іван, гэта ж снежань. Всяго толькі ў снежні было. Здаецца, што тыдзень таму. Час ляціць вельмі хутка. Так, і мы вось ужо адкрыем такую тайну, што спачатку даведаемся, якія у вас навіны у касцеле адбыліся, а потым ужо будзем паглыбляцца непасрэдна да Вялікадня. Распавядзіце нам, калі ласка, пра вашу візітацыю, таму што калі мы ў снежні размаўлялі пра гэта, візітацыя толькі пачыналася. Зараз вось ужо прайшло некалькі месяцаў, што адбылося, якія візіты, што цікавага пабачылі, чым можаце парадаваць і пахваліцца. Ну і сапраўды гэты час вось нашай апошняй сустрэчы, нават яшчэ крыху раней, ён быў запоўнены візітацыяй, адведаваннем біскупам парафій. Ось. Ну, зразумела, што гэта за кожным разам такія прыемныя хвіліны, бо гэта сустрэча з людзьмі, гэта размова, гэта сумесная малітва. Ну і для мяне тым больш гэта каштоўна, што магчымасць пазнаць бліжэй сітуацыю у дыяцэзіі, паглядзець на жыццё людзей. Вось. І таму заўсёды з кожнай такой візітацыі для сябе выносіш шмат карыснага. Шмат карысна, нават не столькі, скажам, па справах службовых, але нават для сябе як чалавека, бо адбываюцца розныя сустрэчы, не толькі з вернікамі ў касцеле, это сустрэчы з прадстаўнікамі ўлады, часта запрашаюць біскупа наведаць школу, шпіталі, вось, і таму заўсёды гэта новыя людзі. Бо гэта не толькі вернікі, якія ходзяць у касцёл. Так, не толькі, бо гэта, скажам так, тыя структуры, у якіх жывуць, працуюць тыя ж самыя людзі. Вось, ну і заўсёды, калі прыязджае іерарх, то заўсёды ёсць такое жаданне, як бы паглядзець, сустрэцца, паразмаўляць, бо ёсць шмат агульных тэмаў, якія патрабуюць пэўнага сумеснага нават вырашэння. Ну, яны хвалююць усіх.
Напэўна, асабліваецца. бо А вось падчас вашых візітацый усе, хто жадае з вами нават паразмаўляць, вас пабачыць, яны рыхтуюцца. Вы рыхтуецеся да візітацыі? Вось што гэта падрыхтоўка да візітацыі? То бок сцэнар адзін, Заправіць для кожнага аўтамабіль візітара. ці нешта большее? Вось, Не, калі ну, ласка, напэўна, это патлумачце. штосьці большае. Перадусім, конечно, паколькі гэта рэч звязаная з наведваннем парафій, в першую чаргу это духовная падрыхтоўка, это малітва. Вось, ну і азнакамленне з гэтай сітуацыяй, якую мы маем ужо напярэдадні, атрымаўшы так званыя анкеты этой візітацыі, да? Бо святары на месцы яны рыхтуюць таксама гэтую візітацыю, вось, ну, і да біскупа належыць, каб з гэтым матэрыялам азнаёміцца. Ведаць, у якое асяроддзе трапляеш, у якую сітуацыю людзей. Ось, і таму гэта такі час сапраўды сумеснай працы і тых, хто наведвае, і тых, хто да каго прыязджаеш з візітацыяй. Станоўчы толькі. Ну гэта заўсёды нейкая праграма, гэта нейкі план, трэба пабачыць, ну я не ведаю, нейкіх важных кіроўцаў, я не ведаю, людзей, дзеячаў і так далей, і так далей. У першую чаргу зразумела, што гэта дзейнасць, разглядаецца дзейнасць парафіі, бо заўсёды это не проста касцёл, будынак, да, дзе збіраюцца людзі толькі на службу, на імшу, на малітву. Гэта таксама і пэўная структура, бо гэта навучанне, да, гэта заданне касцёла вучыць. Таму ёсць момант катэхезы, да, і шмат у якіх парафіях гэта арганізавана досыць станоўча, ёсць розныя групы моладзі, дзяцей, якія перажываюць гэтую катэхізацыю. Это ёсць розныя малітоўныя групы пры парафіі, групы, якія займаюцца дабрачыннасцю. Ёсць іх вельмі шмат, і таму гэты візіт звязаны з тым, каб бліжэй пазнаёміцца з дзейнасцю паасобных групаў у кожнай парафіі. А вось, ксёндз біскуп, глядзіце, я прачытаў на сайце таксама, што ў Росіцы пройдзе малітоўная сустрэча сем'яў. Гэта таксама зноў-такі кантакт з людзьмі. Што гэта за малітоўныя сустрэчы? Я шчыра прызнаюся, каюся, першы раз пра такое чую, што малітоўная сустрэча сем'яў. Што гэта за сустрэча? Увогуле Росіца — гэта тое месца, якое ў апошні час набірае свайго асаблівага росквіту. Это перадусім месца, дзе ушаноўваецца памяць мучанікаў, бо там у 1943 годзе разам з людзьмі загінулі два святары. Айцы Мар'яне, Антоні Ляшчевіч і Юрый Кашыра. Вось, і іх памяць, іх разам з тымі людзьмі, якія загінулі ў тым месцы, сёння ушаноўваецца. Шмат людзей прыязджае на гэтае месца, каб памаліцца праз іх заступніцтва ў розных патрэбах. Ну і трэба прызнаць, што ў гэтым месцы працуе вельмі харызматычны чалавек, отец Чэслаў Курачка, які побач з тым, што непасрэдна займаецца вось такімі духоўнымі рэчамі, да, падтрымлівае, развівае культ мучанікаў, ён прываблівае яшчэ людзей сваёй працай на зямлі. Ось, і гэты куток, той, хто рэгулярна яго наведвае, то вельмі лёгка заўважыць тыя змены, якія адбыліся на працягу апошніх 10 нават год. Зрэшты, там кожны год нейкія змены адбываюцца. Гэта вельмі цудоўны куток нашай краіны. Можа, адразу скажыце, дзе гэта? Я думаю, што далёка не ўсе ведаюць, дзе Росіца знаходзіцца. Магчыма, хоць я ўжо больш пачынаю пераконвацца, што гэтае месца становіцца ўжо не менш папулярным, чым Мосар. Такое знанае месца у нас на Глыбочыне. Росіца — гэта Верхнедзінскі раён. Амаль на мяжы ўжо з Латвіяй. Вось, таму это нядаўняя яшчэ вось тая памежная зона, якая складала пэўныя, былі пэўныя складанасці, каб даехаць да гэтае месца. Тым не менш, сёння ўжо не так складана гэта зрабіць. Ось, і раю, заахвочваю, каб гэтае месца наведаць. Сапраўды, вёсачка, так як большасць з нашых беларускіх вёсак, але бачна, што да гэтай зямлі, да гэтага кутка прыкладзеныя рукі, прыкладзенае сэрца, дзякуючы чаму гэты куток сапраўды у прамым таго слова значэнні квітнее.
І таму весна гэта той час, калі асаблівым чынам людзі туды імкнуцца. Ну і вось каб гэта не было проста наведанне, турыстычнае наведанне гэтых мясцінаў, то вось і вельмі часта з ініцыятывы ксяндза Чэслава ствараюцца такія нагоды. Вось між іншым гэта сустрэчы сем'яў, ёсць сустрэчы асабліва для жанчын, сустрэчы для мужчын. А сустрэчы сем'яў гэта будуць сем'і з Росіцы, ці можна прыехаць, напрыклад, з Віцебска? Наколькі я ведаю, што гэта будуць схадзілі першы май дзень, папрацавалі і паехалі ў Росіцу. Амаль з усёй краіны. Ведаю, што так. туды наведваюць таксама і Мінск, і Гародня. Ось это геаграфія з кожным разам усё больш пашыраецца. А ці падрыхтавана Росіца да такога наплыву? Ці будзе... Зноў жа ж трэба прызнаць талент гэтага чалавека, што, напэўна, да гэтага часу з тых людзей, якія наведвалі Росіцу, ніхто адтуль не паехаў галодны. Ніхто не застаўся без даху над галавой. І, канешне, усе выязджаюць з вельмі вялікім уражаннем ад таго, што яны там бачаць. Між іншым, у мінулым годзе ўпершыню нават было свята буслоў. Крыху жартавалі, ці яны зберуцца на тую прызначаную дату, бо гэта было якраз вось на пачатку, напрыканцы красавіка, здаецца, 30 красавіка. Ну і трэба прызнаць, што... Ну, калі свята прызначылі, то буслы павінны прыйсці. Яны, трэба сказаць, што яны пачуліся адказнымі за гэтыя святы, сапраўды. І таму бачна, што калі чалавек працуе на зямлі, Бог благаслаўляе. Бо гэта сапраўды тое, што адбываецца з аднаго боку, так, звычайная людская праца, але гэта праца на хвалу Божую, для духоўнай карысці людзей, таму яна сапраўды прыносіць свой плён. Шмат людзей, не толькі, бо тыя, хто адведвае гэты санктуары, яны пазней прысылаюць свае водгукі, пісьмы, просьбы. І вось той астатні год, частка гэтага года, гэта малітва на тым месцы, інтэнцыі тых людзей, якія прыязджаюць. Запрашаем у Росіцу. У Росіцу, ўсё, я нават падкрэслю Росіца, так. А вось яшчэ такі момант. Працягваем тэму візітацый. Ёсць у нас невялічкае відэа, якое зараз я папрошу вас пракаментаваць. Калі вы прыехалі на сваю радзіму, вам зрабілі падарунак, які вы, як любы добры чалавек, адразу апранулі на сябе. Калі ласка, паглядзім, што гэта. Як гэта адбывалася? Вось падчас нейкай візітацыі вы трапілі таксама ў нейкі музей нават. Што гэта было? Сапраўды, гэта не была якраз кананічная візітацыя, гэта была з нагоды блізасці дадому, я наведаў проста сваіх бацькоў. Якраз у гэты момант у музеі, краязнаўчым музеі ў Браславе адбывалася выстава карцін мастакоў, якія перажывалі ў мінулым годзе пленэр у Другі. І на адкрыццё гэтай выставы якраз запрасілі біскупа, я з задавальненнем іх наведаў. Ну і сапраўды быў вельмі здзіўлены, прыемна ўражаны з такім падарункам, вышыванкі, кашулі з вышыванкай. Ну і, канешне, не мог адмовіць на гэтай просьбе, каб яе апрануць. Ну, канешне. Ну, з размерам яны патрапілі. Калі яшчэ да гарадоў, я ведаю, што Буцлаў, да якога у вас таксама пяшчотныя нейкія пачуцці. Не толькі ў мяне было, гэта месца, якое сапраўды вельмі блізка для кожнага каталіка ў нашай краіне. І вы прапануеце ўключыць яго як нематэрыяльную спадчыну ЮНЕСКА. Спіс ЮНЕСКА. Так. Гэта ваша ініцыятыва? Не, гэта якраз ініцыятыва дзяржавы. Зрэшты, не першы раз, наколькі я ведаю, это, скажем так, такія спробы ўжо былі. Вось у гэтым годзе якраз гэтая, скажем так, спроба аднавілася. І сапраўды, гэта вельмі прыемна, што вось на такім міжнародным нават узроўні гэта не толькі святыня, але сам Буслаўскі фэст, які збірае, зноў жа, такой, сказаў бы, па нашых сучасных мерках невялічкая мясцовасць, не мястэчка, вёска, дзе знаходіцца вельмі прыгожая святыня. З канца 17 стагоддзя. Святыня, якая таксама мае сваю багатую гісторыю, якая ў сабе мае сваю святыню, гэта ікона Маці Божай, абраз Маці Божай Буцлаўскай, цудадзейны абраз. І ён асаблівым чынам тады, калі жыццё касцёла перайшло ў новую фазу, калі пачало развівацца пасля той атэістычнай сістэмы, гэтае месца было і па сённяшні дзень вельмі
актыўна наведваецца. Вось гэтыя штогадовыя пілігрымкі, зрэшты, не толькі раз у год на свята Маці Божай Будцаўскай, якое адбываецца 2 ліпеня, ну, звычайна святкуецца у першую суботу ліпеня, на працягу года шматлікія пілігрымкі, людзі проста асабіста прыязджаюць, вось, каб дакрануцца да гэтай святыні, памаліцца ў гэтым святым месцы. І таму я думаю, што гэта сапраўды падзея, як сама такая нагодная заўвагі. І гэта, з іншага боку, адзін з тых момантаў нашай нацыянальнай культуры, нашай духоўнасці. Вось такі важны момант, што мы сёння што можам запрапанаваць свету. Выдавалася б, мы краіна, якая яшчэ развіваецца, але мы можам сапраўды, і свет на нас глядзіць як на крыніцу сапраўднай духоўнасці. І мы можам прапанаваць свету. Напэўна, і тыя, хто наведвае нас, то сапраўды дацэньваюць гэтую каштоўнасць. Ну, шанец ёсць трапіць у гэтыя спадзяюся, што матэрыяльны А спадчыну. што для гэтага трэба зрабіць? Нейкая заяўка ці гэта шмат нейкіх папер? Скуль я пра гэта даведаўся, Без папер нікуды, я думаю. на жаль, у такім свеце жывем. І вось трэба было нават ад мне як іерарха пэўная характарыстыка з майго боку, вось адносна гэтай святыні, скажем так, наколькі яна годная таго, каб атрымаць такі статус, быць унесенай у гэты спіс, міжнародны спіс каштоўнасцей. І таму я спадзяюся, што гэта ўсё ж такі прынясе свой вынік. Ну і будзе для нас яшчэ такой чарговай, скажем так, чарговым знакам таго, што наша духоўнасць, наша жыццё, культура, наша спадчына, гісторыі дацэнена на міжнародным узроўні. Што Беларусь — гэта тая краіна, якая сапраўды мае сваю вельмі багатую гісторыю, это краіна, якая можа ганарыцца сваімі выдатнымі людзьмі ў гісторыі. І сёння мы гэтую спадчыну, вельмі гэта радуе, што гэтую спадчыну і імкнемся падтрымаць і згодна з ёй жыць. Добра ініцыятыва, прыгожая. А яшчэ, калі да прыгожага адразу, ведаю, што будзе праходзіць фэст арганнай музыкі, арганны шлях. Так? Калі гэта, што гэта, ці ўпершыню гэты фэст будзе праводзіцца, ці ўжо нейкі досвед ёсць у гэтай справе? Само па сабе гэта ініцыятыва фестываляў, розных конкурсаў музыкі, між іншым арганнай, гэта не новая рэч, але на тым узроўні, які запрапанаваны зараз, бо гэта ініцыятыва сумесная і Віцебскай дыяцэзіі, і таксама Віцебскай філармоніі, каб правесці чарговы раз такі фестываль менавіта па тых святынях, якія перадусім захаваліся. Потому што не толькі тыя святыні, якія перажылі пэўнае адраджэнне, і гэта той момант, які звяртае ўвагу на зноў жа духоўнае развіццё чалавека. Гэта культура, якая трывае ў касцеле, якая у свой час мела свой пачатак у духоўнасці, мела свой пачатак у вельмі часта той, што датычыцца арганнай музыкі, тыя найбольш знакамітыя творы, якраз пісаліся пад літургію, каталіцкую літургію. І таму сёння ўзнаўленне гэтай таксама у пэўным сэнсе духоўнай спадчыны, гэта тое, што яе сёння падтрымае, што папулярызуе і дазволіць людзям убачыць усю гэтую прыгажосць таго, што, скажем так, захавала міравая культура, тое, што захавала таксама наша беларуская, бо шмат маем сваіх твораў, якія сёння маюць служыць прыгажосці, маюць таксама узнаўляць і служыць хвалу Божую на нашай зямлі. Не так шмат выканаўцаў гэтай арганнай музыкі. Я вось аб чым думаю. Нават у філармоніі, нават яшчэ некалькі чалавек у горадзе. Але прыязджаюць, і гэты канцэрт арганнай музыкі заўжды карыстаюцца поспехам і збіраюць поўныя залы. Так, і таму той думка і да гэтага фестывалю, гэта каб
запрасіць да ўдзелу таксама выканаўцаў не толькі з нашай Віцебшчыны, але таксама з іншых, з Мінску, напрыклад, пэўна будуць прымаць удзел і выканаўцы з замежжа. Суседзі, так, бо гэта таксама будзе для нас такой значнай падзеяй, каб убачыць, што гэта культурна не абмяжоўваецца, наша спадчына не абмяжоўваецца толькі тым, што маем тут у сябе побач. І гэта таму гэта вельмі такая добрая рэч, якая дазволіць нам глыбей паглядзець на не толькі на літургію, упрыгожыць літургію такім чынам, але і на нашу культуру ўвогуле. Бо арган гэта штосьці, што прываблівае людзей, нават не толькі каталіцкае. І зачароўвае, я думаю, таксама. Напэўна. Яшчэ і ачышае, як катэхізіс. Таксама, гэта так, гэта інструмент у свой час такім чынам увайшоў у літургію касцёла, бо сапраўды адпавядае таму настрою, які ствараецца у часе малітвы і дапамагае малітве ў набліжэнню, у адкрыцці сэрца чалавека перад Богам. Добра, калі яшчэ звярнуцца да навінаў, ведаю, што зараз ці адбудзецца, ці адбываецца вандроўка Маці Божай Фацімскай. Гэта не вандроўка, вы ўжо казалі. Перагранацыя. Перагранацыя. Год 2017 якраз між іншым, акрамя іншых тых значных юбілеяў у гісторыі, гэта яшчэ і стагоддзя аб'яўленняў Божай Маці у Фаціме. Я думаю, у хрысціянскай увогуле традыцыі гэтыя моманты былі не аднойчы. Далёка не кожны з іх быў афіцыйна прызнаны каталіцкім касцёлам як сапраўдны. І тое, што датычыцца фацімскіх аб'яўленняў, калі ў 1917 годзе Маці Божая у Партугаліі недалёка Фацімы аб'явілася 3 маленькім дзецям. Чаму важна для нас? Тады прагучалі словы аб навяртанні Расіі, сходняй часткі Еўропы. І з гэтым Божая Маці звязвала ўвогуле сітуацыю у свеце. Былі пэўныя папярэджанні, зноў жа звязаныя з духоўным, з маральным жыццём чалавека. Як бачым, на жаль, гэтыя папярэджанні яны спраўдзіліся ў той негатыўны бок, бо не адбылося патрэбнага навяртання, перамены жыцця чалавека, і таму мы ў свой час перажылі і страшлівыя войны, перажылі атэістычную ідэалогію, якая распаўсюдзілася па ўсім свеце. І сёння мы наново узгадваем гэтыя падзеі, і для нас тое, што Маці Божая казала ў той час, застаецца актуальным. Заахвочанне да малітвы, да навяртання, да перамены свайго жыцця. І таму гэтае святкаванне, яно набірае такой вельмі такой актуальнасці на сённяшні дзень. І ў нас яна будзе адбывацца, гэтае святкаванне, якраз 13 мая, так як гэта было і 100 год таму назад, калі мы толькі мелі свой пачатак. І гэта будзе звязана, між іншым, таксама з наведваннем, з візітам апостальскага нунцыя арцыбіскупа Габара Пінтера, нунцыю Беларусі, які наведае і нашу дыяцэзію упершыню. Нунцый гэта пасланнік. Так, гэта прадстаўнік апостальскай сталіцы ў той ці іншай краіне. І таму гэта будзе такая значная падзея, будзе адбывацца зноў ж у той невялічкай такой мясцовасці, так як это было калісьці і тады у Партугаліі. Але гэтая мясцовасць, Шуміліна, нам, напэўна, вядомая, касцёл, які, зноў ж, быў не так давно адбудаваны. Можна сказаць, што пабудавана на новым месцы, бо гэта была пэўная рэканструкцыя іншага будынку. Ён таксама гэтае месца набірае сёння папулярнасці. І шмат людзей на працягу года прыбываюць у гэтае месца асаблівым чынам, калі адбываюцца асаблівыя набажэнствы да Божай Маці. Гэта на працягу гэтых некалькі месяцаў з мая па кастрычнік. 13 числа заўсёды там ладзяцца працэсіі, ладзіцца адметная святая імша у гонар гэтых аб'яўленняў, у гонар Маці Божай. І гэта збірае сапраўды вялікую колькасць людзей. Туды прыходзяць ужо пілігрымкі. Я кажу, што прыязджаюцца людзі нават не толькі з нашай дыяцэзіі, прыязджаюць з шматлікіх куткоў нашай краіны. І гэта добра. Але
будзем ужо звяртацца мы да Вялікадня. І спачатку раю паглядзець, як адбывалася пальмовая нядзеля ў касцеле, як да яе рыхтаваліся і дзеткі, і дарослыя, што адбывалася ў касцеле. Давайте зараз паглядзім, а потым будзем вяртацца да яек, вярбы і ягня. У кавярні пры парафіі удалося стварыць амаль маленькую пякарню па вырабу пасхальнай выпечкі. Парафіянкі з вялікай ахвотай разам з сястрой і ксяндзом выпякаюць пячэнне, пасхальных зайцаў, а таксама аднаго з галоўных сімвалаў Вялікадня – пасхальнае ягнятка. Мы занимаемся выпечкой пасхальной, печем печенье, пасхальную барашку выпекаем. Пасхальная ягнятка сімвалізуе уваскрослага Хрыста. Вернікі заўсёды ставяць яго на велікодны стол, каб, частуючыся, не забываць аб найважнейшым пасланні гэтага свята. Вось такіх прыгожых ягнятак выпекаюць. І мы так разумеем, што гэта адзін з тых самых. Ось менавіта так, свежаспечаных Свежаспечаных, ягнятак, якое прыгожы. і нават смачны. Не ведаю, але веру. Ксёндз біскуп, давайте нагадаем ўсё ж нашим гледачам, што такое святы пасхальны трыдом, што гэта, як сябе паводзіць. Можа, хто гэтага не ведае, але імкнецца даведацца. А хто ведае, варта нагадаць яшчэ раз. Чарговы раз нагадаць, зразумела. Вось, вельмі добра распачалі з пальмовай нядзелі. Гэта такая вельмі адметная падзея, калі мы ўзгадваем момант уваходу Хрыста ў Єрусалім. Это менавіта з гэтым ужо звязана прароцтва і вобразства ягняці, якое калісьці ў свой час для габрэяў было знакам выратавання. І тады ў Егіпце Бог загадаў кожнай габрэйскай сям'і падрыхтаваць маленькае ягняці, каб, склаўшы яго ахвяру, яго крывёю памазаць вушакі дзвярэй сваіх дамоў і такім чынам быць уратаванымі ад смерці, якая знішчыла, як ведаем, у той час у Егіпце ўсё першароднае, ад першародных дзяцей, у егіпецкіх сем'ях, да усяго першароднага у свеце, скажем так, жывёлы і так далей. Вось, ад гэтай пагібелі быў уратаваны габрэйскі народ як знак таго, што знаходзіцца пад асаблівай апекай Божай. І з таго моманту вось гэты вобраз ягняці, ён служыць для нас знакам выратавання, з'яўляецца знакам Божага Сына, які прыйшоў у гэты свет, выратаваць нас ад ужо вечнай смерці. Да, бо гэта праўда нашай веры, зрэшты, якую вызнае не толькі хрысціянства, гэта вераўласцівая монотэістычным рэлігіям у свеце. Чалавек створаны да вечнага жыцця. Вось з гэтай перспектывы мы глядзім на ўсе тыя падзеі, якія адбываліся ў гісторыі абранага народу, але перадусім тое, што адбывалася з Езусам Хрыстом. Сапраўдным Божым Сынам, які прыйшоў у гэты свет выратаваць нас, узнагародзіць справядліваму Богу за грэх чалавека, які такім чынам, паслухаўшыся калісьці ў райскім садзе злога духа, адышоў, разарваў свае адносіны з Богам, але Бог не адвярнуўся ад чалавека. І таму такім чынам у сваім Сыне ён прыйшоў, каб нам гэтую еднасць з Богам вярнуць. І зразумела, што так вялікая справа не магла абысціся без ахвяры. І вось таму пасхальны трыдум – гэта той момант, тыя дні, якія нам нагадваюць па чарзе тыя падзеі, якія адбываліся ў жыцці Езуса Хрыста, яго Пасха. І
заўтрашні вось дзень, вялікі чацвер, да, калі мы будзем узгадваць апошнюю вячэру, тайну, як яшчэ называем вячэрню, таму што яна адбывалася ў таямніцы, але таму што на ёй былі ўстаноўлены дзве вельмі важныя таямніцы, два сакраманты, якія сёння ўсё хрысціянстве спаўняюць вельмі важную ролю. Гэта сакрамант Эўхарыстыі, той цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Езуса Хрыста, і без чаго не можа адбыцца гэта сакрамант святарства. Кажучы, гэтую ўладу Христос даручае сваім апосталам. І з таго часу кожная літургія, яна крые ў сабе гэту вялікую таямніцу перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Езуса Хрыста, прымаючы якія чалавек мае магчымасць сёння ўжо зараз тут на зямлі прыняць у сэрца Бога, паяднацца з ім і выправіць вось тую сітуацыю разрыву адносінаў, якая ўзнікла ў райскім садзе. І пазней, Вялікая Пятніца, калі мы перажываем ужо непасрэдна муку Езуса Хрыста ў каталіцкай традыцыі, гэты дзень уже не складаецца эўхарыстычныя ахвяры, інакш кажучы, ніводзін святар не становіцца пры алтары, каб здзейсніць эўхарыстычную ахвяру, бо ў гэты дзень гэтую ахвяру здзейсняе сам Езус Христос. І адбываецца толькі набажэнства мукі Пана, калі мы пакланяемся крыжу Езуса Христа, вось дзякуючы за эту вялікую таямніцу нашага выбаўлення з путаў смерці. І пасля гэтага наступны дзень, бо, як ведаем, Хрыста, які памёр на крыжы, знялі і паклалі ў магілу. Інакш кажучы, Божы Сын прайшоў гэты жыццёвы шлях, так як кожны з нас. Так, і зрэшты аб гэтым кажа Святое Пісанне, што ён стаўся падобным да нас ва ўсім апрача граху. І таму ён перажываў таксама цяжкасці, таксама турботы, быў галодны, стамляўся, ён навучаў, лячыў людзей шмат, то бишь выконваў тое, што даручана было яму яго нябесным айцом. І жыццё скончыў, паміраючы на крыжы несправядлівай, зразумела, смерцю, бо як ніводзін чалавек, ён на гэта не заслугоўваў, быў сынам Божым, застаўся там сынам Божым. Тым не менш, у гэтай яго крыжовая ахвяра праявілася, сапраўды праявілася любоў Бога да чалавека. І вось тут менавіта крыецца та вялікая таямніца гэтага паняцця, якое сёння, на жаль, вельмі часта губляе свой сэнс у нашым жыцці, у нашым асяроддзі, бо любоўю называюць шмат чаго, толькі не тое, што гэтай любоўю сапраўды з'яўляецца. Менавіта крыж, чаму крыж з'яўляецца сімвалам хрысціянства? Гэта сімвал любові, это знак любові. Бо на крыжы Бог памірае за сваё стварэнне. Інакш кажучы, паказвае сваю адказнасць за таго, каго стварыў на свой вобраз і падабенства. Гэта адна ўласцівая, скажем так, рэч, якая павінна быць уласцівая любові, калі яе пра яе кажам. Гэта адказнасць за тую асобу, за якую, у любові, да якой мы прызнаемся. І другая рэч – гэта ахвяра. Гэта цярпенне, якое перажываў Христос, паміраючы на крыжы. І калі кажам пра любоў, мы павінны гэта браць пад увагу. Любіць – гэта азначае быць здольным ахвяраваць сябе для другога чалавека. Вось найвышэйшае праяўленне мы бачым у асобе Езуса Хрыста. Зрэшты, ён яшчэ раней казаў, што няма большай любові, калі хтосьці аддае жыццё сваё за сяброў сваіх. Таму вось Вялікая Пятніца – гэта той дзень, калі мы бачым, усведамляем сабе, наколькі Бог сапраўды полюбіў чалавека і ў чым гэтая любоў праявілася. Суботні дзень, калі касцёл трывае на малітве пры магіле Езуса Хрыста. І таму ў касцёлах часта ладзяцца адмысловыя грабніцы, магілы, дзе бачым складзенае цела, фігуру Езуса Хрыста. І гэта ўжо ёсць дзень непасрэднай падрыхтоўкі да велікоднага свята. Па традыцыі, менавіта ў гэты дзень асвячаецца пасхальная ежа. Тая ежа, якая будзе нам нагадваць з аднаго боку тую традыцыю габрэйскага народа, а з іншага боку это заўсёды мае свае адметныя рысы і нашай культуры, такой рысай уласцівай, зразумела, для Пасхі, сімвалам гэтага свята. Але як мы казалі раней, што гэта не самае галоўнае.
Яйка, так. Гэта не трэба на гэтым засяроджвацца, так? Павінна мець гэта месца, Як у нас зараз. зразумела. З торбамі з такімі, як Так. адразу з крамы. Гэта добра, калі з'яўляецца такім пэўным дадаткам да гэтага свята, бо сутнасць у тым, каб мы перажылі яго сапраўды, перажыўшы паяднанне з Богом на святой літургіі. Вось само непасрэдна ўжо святкаванне вялікай падзеі Воскресення распачынаецца ў пасхальную вігілію. Літургія, якая распачынаецца апоўначы, як надыходзіць ноч, на знак той цемры, з якой Христос выводзіць людзей праз сваю смерць з цемры граху няволі, бо грэх гэта заўсёды няволя. І гэта вельмі багатая літургія, якая нам узгадвае тыя падзеі, якія папярэджвалі пасхальныя таямніцы Езуса Хрыста, чытанне з старога запавету, у новым запавеце. І гэта літургія, калі мы сапраўды адчуваем, перажываем гэты моманту воскресення Езуса Хрыста. Вельмі часта ў часе гэтай літургіі адбываецца таксама хрост кандыдатаў, калі ёсць на гэты момант падрыхтаваны. Такі яўны знак адраджэння чалавека. І в момантам, галоўным, канешне, момант, так як у кожнай літургіі, это момант паяднання, прыняцця Хрыста у Эўхарыстыі. Той момант, які нам непасрэдна ўжо зараз нагадвае аб тым, што Христос жывы, якога апосталы бачылі на працягу 40 дзён. І гэта не было нейкім памутненнем рассудка аднаго ці некалькі групы чалавек. Гэта сапраўды, як сведчыць Святое Пісанне, воскреслага Христа бачыла вялікая колькасць людзей, тысячы людзей. Ну, а тым больш, што вопыт апосталаў, якія пазней, прапаведуючы Евангелие, адчувалі на сабе гэтую дапамогу, так як Христос чынілі цуды, аздараўленне, вяртанне нават памерлых да жыцця. Это ўсё знак таго, што праўда пра Хрыста воскреслага, яна трывае па сённяшні дзень. І таму мы не кажам аб тым, што толькі узгадваем гэтыя падзеі, мы іх рэчаісна перажываем. І дзень ужо непасрэдна гэтага свята, нядзеля, або як гэта прыгожа, выключна з усяго свету гучыць па-расейску. Воскресенье. Мне заўсёды дзівіць той момант, што нават у часы найбольш страшнога атэізму гэтай назвы не змянілі чамусьці, якая непасрэдна указвае на галоўную таямніцу, галоўную праўду хрысціянскай веры. У воскрешенні Єсуса Христа. Ну, по-беларуску, это наша нядзеля нагадвае аб тым абавязку святкаваць гэты дзень і не працаваць. Гэта ўжо само па сабе павінна быць выразам нашай веры ў гэтую праўду Езуса Христа, што гэта ёсць дзень, калі мы фактычна сёння чакаем прыйсця, так як ён абяцаў, што прыйдзе зноў, каб змяніць ужо гэты свет цалкам. Але сёння для нас важна, каб мы былі падрыхтаваныя да гэтай знешняй перамены свету, перамяніўшы наше сэрца, наше жыццё. Дзякуючы Божай ласцы, якую Христос выслужыў нам, менавіта праз сваю пасхальную таямніцу, праз сваю крыжовую смерць і праз сваё воскресенне. А вось у тым, што датычыцца вашай падрыхтоўкі непасрэдна, папраўляйце, калі я памыляюся, я вось знайшоў інфармацыю пра тое, што ў касцёле усе крыжы, яны павінны быць захінуты фіялетавым палатном. Навошта і ці сапраўды гэта робіцца? Ёсць такі момант. Чаму фіялетавы? І чаму нават фіялетавы? Ну, увогуле, это асобная тэма, колеру, які ўжываецца ў літургіі. Фіялетавы колер – гэта колер пакутны. І гэта колер не толькі таго той палатніны, таго вэлема, якім захінаецца крыж. Гэта таксама колер вопраткі святара, які спраўляе літургію на працягу ўсяго вялікага посту, пачынаючы з папяльцовай серады. І зрэшты, той самы колер ужываецца і падчас адвенту, чакання на Божае нараджэнне. Колер, які засяроджвае чалавека на духоўнай перамене, духоўнай працы, барацьбе со злом, з тым, што чалавек адрывае ад Бога. Загінанне крыжа павінна нам аднавіць яго каштоўнасць. Бо
такой, на жаль, недобрая рэч у чалавека ёсць прызвычаенне да пэўных справ. Это не толькі Прызвычаіліся, ўжо не звяртаеш і увагі гэта проста ўжо на не гэта. столькі кранае чалавек, не настолькі яго, скажем так, уражвае, а крыж гэта выключны знак. За што для кожнага чалавека Христос памёр не толькі для хрысціянаў, памёр, каб збавіць увесь гэты свет. Вось. І адкрыццё крыжа, ось, зняць гэтай фіялетавай гэтай заслоны адбываецца вось менавіта падчас набажэнства мукі Пана ў Вялікую Пятніцу. З гэтага моманту ён як бы наноў адкрываецца вачам вернікаў гэты крыж. А заўтра Вялікі чацвер. І я ведаю, што існуе такі цікавы абрад абмывання ног. І гэты абрад з'яўляецца паўтарэннем здзейсненага падчас апошняй вячэры ўчынку Езуса Хрыста. Вось аб чым распавядае нам Евангелие ад святога Яна, якое, дарэчы, замест менавіта ўстанаўлення сакраменту Эўхарыстыі, бо Ян, як бы ўжо, які пісаў апошнім сваё Евангелие, ён уже не паўтараў тое, што напісалі яго папярэднікі, ён звярнуў увагу вось на гэты вельмі вымоўны момант. Да? Христос, які пахіляецца перад сваімі вучнямі. І вельмі знаменныя гэтыя словы, калі зразумела, асабліва Пётр, да, пярэчыў Езусу, што ніколі не будзеш мне мыць маіх ног, тады Езус кажа, што калі не умыю табе ногі, не будзеш мець са мною удзелу. І таксама казаў пасля гэтага, што калі я, ваш настаўнік, абмыў вам ногі, вы павінны паступаць такім самым чынам. Са сваімі ж вучнямі. Са сваімі блізкімі. Блізкімі. Можа, не ў даслоўным таго слова значэнні, але Езус вось такім чынам хацеў падкрэсліць важнасць таго прынцыпу, які прынёс у сваім навучанні. Это прынцып любові, прабачэння, прынцып служэння другому чалавеку. Мываць ногі гэта была прэрагатыва слугаў. Таму Езус падкрэслівае, зашты раней яшчэ казаў: я не прыйшоў у свет, каб мне служылі, я прыйшоў, каб паслужыць і аддаць сваё жыццё на адкупленне многіх. Гэтым знакам Христос показывае, дае прыклад, да? Так як у войску ёсць такі прыклад: делай как я, рабі як я. І таму Езус гэтым самым хацеў падкрэсліць, што ён і ягоная роля была ў тым, каб сапраўды служачы чалавеку, знак вялікай пакоры, смірення. Ён такім чынам перамагае ганарыстасць злога духа, да, які тое ж самае пасеяў у нашых сэрцах. Прычынай і ўсіх нашых грахоў перадусім з'яўляецца наша пыха, гэта наша ганарыстасць. Калі мы я не буду служыць, я найважнейшы і так далей. Да? І каб перамагчы, мы проста зараз маем... Гэта цяжка перамагчы такое. Нелёгка. Это вельмі нелёгка. І таму Христос дае нам у гэтым дапамогу, дае нам не толькі навучанне, дае нам свой прыклад, але ў гэтым яшчэ і дае нам ласку. Да, ось чаму касцёл прапануе, касцёл, царква каталіцкая, праваслаўная, тое, што нас аб'ядноўвае, да, мы маем у спадчыне гэтыя 7 вялікіх дароў Бога, 7 таінстваў, сакраментаў, пачынаючы ад хросту, праз споведь, пакаянне, Эўхарыстыю, сакрамент таксама бежмывання, сакрамент намашчэння хворых, сакрамент сужанства і сакрамент святанства. Да, это тыя знакі, знешнія знакі, удзельнічаючы якіх, прымаючы якіх, мы атрымліваем дар Божай ласкі. Дар самога Бога, які, пакідаючы нас свабоднымі людзьмі, тым не менш узмацняе нашу волю да таго, каб яна была здольная рабіць добро. Это тое, што ўчыніў з намі грэх першародны. Ён пазбавіў нас гэтай магчымасці. Як свой час скажа апостол Павел: бедны чалавек, хто мяне вызваліць з майго цела. Да, што я хачу добро, я бачу добро, я хачу гэтага добра, я ўсё роўна роблю зло. Це таямніца нашай граховнасці. І Бог добра ведае, таму Езус сказаў: я не прыйшоў судзіць гэты свет. Да, ось такі падыход, таму перадусім каталіцкая касцёла да грэшнікаў, мы ніколі не асуджаем чалавека. Мы асуджаем грэх, зло. Кажам, што гэта пярэчыць Божай навуцы, гэта зло, бо грэх ён заўсёды вядзе да зла, да шкоды чалавеку, але не асуджаем самога чалавека, які гэта чыніць.
А глядзіце, першым з 7 сакраментаў вы назвалі споведь. Хрост. Значит, першым стаіць хрост. Тое, што вось мне прыйшло на хрост. думку. Так. А вось споведь, ці можна споведь лічыць такім маленькім уваскрашэннем потым чалавека, калі ён схадзіў на споведь і, скажем, аднавіўся. Гэта не маленькае Вы зараз просто да чаго ўваскрасенне. кажу, што сёння, якраз сёння у сталіцы нашай, так, у Мінску, ноч канфесіяналаў. Гэта калі людзі могуць і ўначы прыйсці на споведь. Да 24 гадзін сёння. Так. Вось. Ну, ініцыятыва, якая, ну, напэўна, ўзнікла па прыкладу ночы музеяў, да, якая недавнего часу. Трэба ж ісці, так? Так, вось это адзін з такіх прыкладаў, скажем так, крочання з часам, да, вось з тым, што добрая, вельмі добрая ініцыятыва, якая дапамагае, прапануе чалавеку, тым больш скіраваная на маладых людзей, да, якія сёння, ну, выкарыстоўваюць вельмі часта вось гэты перыяд начы дзеля, скажем так, адпачынку рознага роду, добрага праводжання часу. Вось чаму б не запрапанаваць гэтую магчымасць, бо вельмі часта чалавек можа такім чынам, шукаючы дзесьці вырашэнне сваіх унутраных праблемаў, сваіх цяжкасцяў, гэта адна з магчымасцяў. І я б сказаў, першая магчымасць, каб адкрыць перад Богом душу, каб дапусціць у гэтую душу ласку і з Божай дапамогай гэтыя цяжкасці, гэтыя праблемы вырашыць. Тому гэта вельмі цудоўная ініцыятыва. У нас пакуль што не узнікала такой думкі, але я думаю, што на будучыню чаму і не. Можна будзе, скажем так, Ну, таму што ноч музею, прабачце, у нас з'явілася, Да. і у нас таксама І праходзіць. папулярная. Вельмі Чаму б не папулярнае зрабіць мерапрыемства. ноч канфесіяналаў? Перанесці яе сюды. Глядзіце, з такіх, ну, калі можна гэта сказаць, што гэта новае, зноў-такі шмат дзе адбываецца інсцэніроўка крыжовага шляху. У нашай дыяцэзі, у Віцебскай, такога, здаецца, яшчэ не было. Было. Гэта Было? было. Я ведаю, што ў Лынтупскай парафіі была вось такая вельмі цудоўная інсцэніроўка. Да. Відаеце, гэта такі момант, які сапраўды дапамагае чалавеку не проста уявіць, убачыць. Кажуць, лепш адзін раз пабачыць, да, чым некалькі разоў пачуць. І гэта спаўняе сваю ролю. Да, стварае такое ўражанне, тым больш, што гэта не Карысна і для дзетак таксама. для ўсіх. Для ўсіх. Ад маленькіх да і старэйшым людзям таксама гэта тым, магчыма, нават больш дзесьці старэйшым дапамагае, калі людзі убачаць, як гэта адбывалася. Да, што гэта не жарт, што гэта не нейкая выдумка, не байка, гэта было канкрэтнае месца, гэта былі канкрэтныя людзі. Христос, які быў у канкрэтнай чалавечай асобе. Вось. І убачыць сапраўды гэта робіць на чалавека такое вялікае ўражанне. Разам з тым гэта заўсёды малітва. Крыжовы шлях, які адбываецца паўсюдна, асабліва ў час вялікага посту ў касцёлах. Вось эта інсцэніроўка, это тое, што, скажем так, это набажэнства, якое выйшла вонкі касцёла на вуліцу, да, каб, зразумела, такім чынам асвяціць нават і нашыя гарады, паказаць, што Христос паміраў не толькі ў адным канкрэтным месцы, ён прыйшоў, каб збавіць увесь свет. І нашыя гарады это не менш годны на тое месца, каб па іх пракрочыў, вось, няхай у вобразе гэтага артыста, але Христос, які сапраўды разам у гэтым чалавеку, ён ідзе вуліцамі гэтага горада, ён аддае сваё жыццё, ён памірае за гэтых людзей, якія жывуць у гэтым месцы. Я вось працытую вас жа, літаральна на гэтых днях было з вами інтэрв'ю. Вось вы казалі, сапраўдную свабоду дае толькі вера, і чалавек памыляецца, калі сваё канчатковае шчасце шукае ў гэтым свеце. Але вось гэтыя святы, яны, можа, хоць неяк набліжаюць чалавека да адчування вось гэтага шчасця, калі ў цябе, ну, вось светла проста душы. Ці гэта набліжае вось адзін з галоўных запаветаў, пра які мы кажам пры кожнай нашай сустрэчы, гэта любоў да бліжняга? Усе гэтыя рэчы, яны якраз складаюцца перадусім, паняцце любові складаюцца на паняцце шчасця чалавека. Чаму мы кажам, скажем так, памылкова было б шукаць шчасце ў чымсьці матэрыяльным тут у гэтым свеце, бо такім чынам быў чалавек створаны, каб перажываць гэты стан, ну, калі не баяцца гэтага слова, вечна. Это асноўная мэта.
І гэты свет, тым больш сапсаваны грахом, ён часова напрамінае. Праходзіць вобраз гэтага свету, як кажа Святое Пісанне. Але чалавек трывае далей, і нашыя памкненні, намеры заўсёды яны скіраваныя ў будучыню. І Бог канкрэтна ў сваім сыне нам гэтую перспектыву адкрывае. Не перашкаджае, не забараняе нам карыстацца гэтым светам, але хоча нас перасцерагчы, каб мы з гэтага свету не стварылі сабе мэты. Бо гэта шчасце, звязанае з матэрыяльнымі рэчамі, яно знікае тады, калі распадаюцца тыя рэчы матэрыяльныя. Прыгожа. І вось ксёндз біскуп, літаральна хвілінка у вас ёсць, каб павіншаваць нашых гледачоў са светам Воскрашэння Хрыстова. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Няхай гэтая праўда напаўняе нашае сэрца. Няхай наше сэрца будзе адкрыта на тое, чаго, можа, яшчэ сёння не разумеем, але што сапраўды дакранае нашага сэрца. Христос жыве. Ён прагне, каб кожнае нашае сэрца стала вось той маленькай, але прыгожай святыняй у гонар Бога, святыняй, дзе няспынна прыбывае уваскрослы Христос. Не проста прыбывае, ён прыходзіць да нас са сваёй ласкай, сваім супакоем, сваім благословеннем. І ўсяго гэтага хачу вам пажадаць не толькі ў гэты час, у гэтае свята, але каб на працягу жыцця мы шукалі уваскрослага Христа, жылі разам з ім і цешыліся яго радасцю, яго супакоем і ў гэтым свеце, і перадусім у вечнасці. Усяго найлепшага. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Дзякуй вялікі. Мы віншуем вас, мы віншуем усіх нашых тэлегледачоў, і я павінен таксама сказаць, што упершыню тэлеканал Віцебск пакажа святочнае богаслужэнне на Воскресенне Христова па календары каталіцкай праваслаўнай канфесіі. 15 красавіка у прамым эфіры будзе пасхальная вігілія з парафіі святога Антонія ў 21:30. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, ксёндз біскуп. Здароўя вам, добрых людзей. Падчас вашых візітацый не толькі, каб кожны дзень сустракаліся толькі добрыя людзі, і каб вы таксама ім давалі сваю сціплыню і дабро, якая адбываецца падчас нашых сустрэч у нашай студыі. Дзякуй вялікі, са святам вас. Вялікі дзякуй. Шчасце, здароўя, каханне, як заўжды. І для нашых гледачоў хор Гасанна касцёла Святой Барбары.